Нягледзячы на некаторую вастрыню падобных змен, абсалютна новымі іх лічыць нельга. Для Гомельшчыны практыка здаваць тэлефоны на час заняткаў распаўсюджаная. Педагогі адзінагалосна адзначаюць, што адсутнасць гаджета павышае ўважлівасць дзяцей і іх фізічную актыўнасць. У тарфазавадской сярэдняй школе некалькі год запар праводзяць акцыю «Дзень без тэлефона». І вельмі паспяхова. Дзеці з раніцы тэлефануюць бацькам і здаюць гаджеты ў спецыяльныя кейсы. Калі неабходна звязацца з роднымі дадаткова, звяртаюцца да педагога. У час, які вызваліўся, займаюцца рухавымі і настольнымі гульнямі. Старшакласнікам ад тэлефона адмовіцца, вядома, больш складана, але рэальна. Як растлумачылі ў прэс-службе Міністэрства адукацыі, навацыя абумоўлена ў тым ліку запытам бацькоў. Мамы і таты занепакоеныя, што ў сучасных дзяцей назіраецца залежнасць ад гаджетаў. Будучая забарона тэлефонаў вызначана дзяржстандартам і адпавядае сучаснасці. Сістэмная работа па ўпарадкаванні іх выкарыстання ў школах пачалася ў бягучым навучальным годзе. Таму ўвядзенне з 1 верасня падобнай нормы стане камфортным і лагічным завяршэннем пераходу.